галоўная наша мэта у перыяд пасля Лукашенка будзе захаваць краіну ад новага цыклу дыктатуры. Прапарцыйная сістэма, мне здаецца, з гэтым зможа справіцца лепш. Па-першае, я лічу, што гэта мусіць быць парламенцкая рэспубліка, таму што яна захоўвае нас ад узурпацыі ўлады. Нават калі грамадства вельмі раз'яднанае ў палітычных поглядах, нават калі шмат папулістаў, нават калі шмат карупцыі ў палітыцы, але калі ёсць прапарцыйная выбарчая сістэма, яна з'яўляецца даволі надзейным механізмам, каб партыі аб'ядноўваліся в кааліцыі, будавалі нейкі кансэнсус і зноў-такі не было схільнасці да узурпацыі ўлады на карысць адной групы ці аднаго чалавека. Далучайцеся да адукацыйнага праекту «Справа выбару». Праверце свае веды і станьце сертыфікаваным экспертам ці эксперткай у працэсах выбараў.